Спадар Александр, на ваш погляд, ці можна лічыць выгадным тую угоду, якую заключили Джон Коул і Александр Лукашенко напярэдадні, ну, перадусім пра зняцце санкцыяў з Міністэрства фінансаў, а таксама з двух банкаў, Банк развіцця і вось Белінвест. Як вы ацэньваеце? Ну, пакуль гэта больш нейкі такі аванс, таму што такіх наўпроставых выгад і такіх паступленняў у бюджэце асабісты гаманец Лукашэнкі ад зняцця менавіта гэтых санкцыяў не будзе. Мы разумеем, што тое, што мы бачым зняццё санкцый беларускай калійнай кампаніі ці з Белкалі, гэта пакуль такія крокі да той самай вялікай угоды, big deal паміж Трампам і Лукашенко. Пытанне, наколькі яна будзе наколькі яна будзе большая, але, канешне, гэтае зняццё санкцый з калійнай нашай галіны не дазволіць пакуль прадаваць на больш маржынальныя рынкі і штосьці такое зарабляць. Пакуль гэта больш аванс. Тое, што датычыцца Міністэрства фінансаў, Банк развіцця, Белінвест банка, і гэта такія стратэгічныя зняццё стратэгічных санкцый. Чаму? Таму што раней санкцыі былі накірованы, каб Беларусь не магла разлічвацца ў доларах. Увогуле не могла разлічвацца в доларах, і гэта ўплывала на эканоміку. Гэта замінала нашым знешнім разлікам, канешне, з Бразіліяй, з Індыяй, з шмат якімі краінамі, таму што, вось ведаеце, вось гэтая тэза аб тым, што мір неяк адмаўляецца ад долара, мір уходзіць на іншыя валюты, яна існавала толькі ў галаве у беларускіх СМІ і у азаронка з мукавозчыкам, таму што сапраўды дагэтуль свет разлічваецца амаль на 60% ў доларах, на 20% еўра, і доля разлікаў там у кітайскім юані толькі 3%. Таму гэта вельмі ўплывала, гэта, канешне, паслабленне, але пакуль гэта толькі малыя крокі, якія не ведуць да нейкіх значных прыбыткаў для Лукашэнкі. Спадар Александр, перед нашим эфиром я зазірнуў на афіцыйную старонку Міністэрства скарбу США і паглядзеў спіс санкцыяў, і там усе гэтыя суб'екты, якія фігуруюць у медыях, што нібыта санкцыі з іх знятыя ці прыпыненыя, усё яшчэ ёсць у спісе. Там ёсць і Біоінвестбанк, і беларуская калійная кампанія. Зрэшты, калі казаць пра беларускі калій, то мы не ўпершыню чуем, што США прыпыняюць санкцыі датычна гэтай сыравіны беларускай. Аднак у чым розніца? Раней таксама заяўлялі пра зняцце санкцыяў. Ну, вы ведаеце, напэўна, гэта Міністэрства скарбу США ўсё ж таки працуе праз нейкія дакументы, якія павінны быць падпісаныя, павінны быць там замацаваны, прайсці афіцыйна да іх. Напэўна, мы праз некалькі тыдняў пабачым ўсё ж таки некаторыя змены, але я звярнуў бы ўвагу нашых гледачэй аб тым, якая фармуліроўка, напрыклад, зняцця санкцыяў з міністэрства, з нейкіх банкаў, з Міністэрства фінансаў. Яна гучыць не як цалкам зняццё санкцый, а як некае паслабленне санкцыяў, то есть пераход у іншы рэжым. Таму трэба, канешне, паглядзець уважліва тое, што будзе прапісана ў дакументах, а не тое, што кажуць Лукашенко і яго паплечнікі. Што датычыцца таго самага калія, ведаеце, няма ў свеце такога становішча, чтобы пакупнікі стаялі ў чарзе за беларускім калі. Все працуюць зараз, калія больш дастаткова ў свеце, все працуюць, пераключыліся нашы класічныя маржынальныя спажыўцы, якіх я ўжо казаў, Бразілія ці Індыя, ці частка ў США, пераключыліся на іншых пастаўляльнікаў, і няма такой праблемы, што вось сёння США абвесціла зняцце санкцыяў, а заўтра у нас уже здравствуйте. Не, гэта не так. І гэта будзе яшчэ намацоўвацца вельмі і вельмі доўга, таму пакуль прыбытак такі тэарэтычны. І ввогуле, як я падкрэсліў, гэта ўсё яшчэ такія авансы з боку США да Лукашэнкі в такім чаканні сапраўды вялікіх падзей. Спадар Александр, што датычыць Літвы? Бо Лукашенко сёння сказаў, што цягам выходных хоча развязаць праблему з вяртаннем літоўскіх і польскіх, дарэчы, фур праз тэрыторыю Еўразвязу назад, якія захрослі на нашай тэрыторыі. Ці гэта таксама спроба наладзіць нейкі кантакт з Вільняй адносна зняцця санкцыяў і выкарыстоўвання Клайпедскага порту таксама? Я упэўнены, што гэта так, таму што, канешне, все заўважылі, все пабачылі, што спадар Коул прыляцеў у Мінск не наўпрост праз паўночны полюс ці праз Владзівасток, але ўсё ж такі праз Вільна.
дзе ён правёў гэтыя самыя перамовы, і для таго, каб беларускі калій пайшоў у ЗША ці ў іншыя краіны, трэба дамова з Клайпедай, таму што калі ён ідзе праз расійскі транзіт, гэта, канешне, яго вельмі ўдаражае, і зноў Пуцін кантралюе гэты транзіт. Таму, канешне, спадар Коул вёў перамовы з урадам Літвы. Канешне, такім прадметам была магчымасць транзіта. Канешне, Літва выставляла свае умовы. Гэта і тыя самыя грузавікі, якія захапіў Лукашенко, таму што ён незаконна трымае гэтыя грузавікі. Канешне, гэта паветраныя шары, якія чамусьці ляцяць на Літву. Літва выставляе свае умовы. Ну і, канешне, я ўпэўнены, што Літва вось гэтым выпадкам будзе карыстацца і будзе прапанаваць, напрыклад, ЗША на Сувалкаўскі карыдор ці побач паставіць 1000 жаўнераў ЗША, каб мець некую бяспеку. Я ўпэўнены, што Літва будзе карыстацца гэтым, і вось гэтая жорсткая рыторыка зараз літоўскага кіраўніцтва, гэта частка такой вялікай гульні, якая, я вельмі спадзяюся, скончыцца для ўсіх бакоў добра. Прадстаўнік ініцыятывы «Белпол» Владзімір Жыгара, ацэньваючы навіну пра зняцце санкцыяў, звярнуў увагу на прыпыненне санкцыяў адносна банкаў. Ён мяркуе так, напісаў, што банкі гэта галоўнае, цяпер ваеннай прамысловасці будзе прасцей і хутчэй працаваць, больш зручна. Далей піша, банкі гэта найважнейшае звяно ва ўгодах па таварах двайнога прызначэння. Спадар Александр, ці вам штосьці вядома наконт такога кшталту аперацыі, ці сапраўды банкі тут могуць выкарыстоўвацца ў нават ваенных мэтах? Агулам, канешне, калі мы працуем з ваенна-прамысловым комплексам і кажам аб ім, то, канешне, ёсць дзяржаўныя банкі, якія актыўна ўжываюць, якія актыўна праводзяць гэтыя аперацыі. Але я падкрэслю, што зараз няма поўнага зняцця, ёсць паслаблення. Па-другое, банк развіцця не займаецца камерцыйнымі аперацыямі. Банк развіцця – гэта банк банкаў, які працуе ўнутр краіны, прыцягвае пазыкі, але ён не займаецца знешнім гандлем ввогуле. І таму мы можам павінны казаць пра Белінвестбанк. На Белінвестбанк былі введзены санкцыі не таму, што ён займаўся менавіта ваенна-прамысловым комплексам, гэтага нет у пастановах введзення гэтых санкцый. Таму, канешне, гэта магчымае паслабленне. Але я ўпэўнены, што гэта не будзе поўнае зніццё, і, канешне, ЗША будуць сачыць за тым, як выкарыстоўваецца вось гэта зніццё санкцыяў, ці яно выкарыстоўваецца для калія спажывецкіх тавараў, ці за кошт гэтага пачынаюць гандляваць небяспечнай зброю, напрыклад, з Іранам, з якім ваюе ЗША. Я ўпэўнены, што гэта не будзе так лёгка. Лукашенко таксама казаў пра тое, што амерыканцы думаюць над пакупкай нежынскага рудніка калійных соляў. Гаворка там пра $3 мільярды, але, в прынцыпе, спецыялісты мусяць ацаніць яшчэ дадатковыя нейкія кошты, і, напэўна, сам Александр Лукашенко разлічвае, што можна прадаць даражэй, там за $3 мільярды 300 мільёнаў, калі я не памыляюся, раней такая лічба называлася. При этом ён сам падкрэсліў, што амерыканцы хоць і багатыя, но не хочуць шмат плаціць і будуць гандлявацца. На ваш погляд, ввогуле, ці варта Беларусі прадаваць амерыканцам гэты руднік, наколькі можа быць выгаднай вось гэтая угода? Калі гэты руднік быў бы праданы кампаніям ЗША, я першы быў бы за. Чаму? Чым больш кампаній ЗША, тым менш уплыў Расіі. Гэта было бы вельмі добра і для Лукашенка, і для беларускіх дэмакратычных колаў. Гэта бы азначала значна больш незалежнасці. Але гэтага не будзе ніколі, пакуль Лукашенко кіруе краінай. Ніводная амерыканская кампанія, гледзячы на тое, што тварыў Лукашенко з іншымі замежнымі інвестарамі, не будзе ўспрымаць краіну як бяспечную краіну для інвестыцыяў. Таму што сёння я сказал, я прадаю 3 мільярда 300, а заўтра ўжо вёў пастанову, та, якая ў нас ёсць з сакавіка 22 года, аб тым, што 1800 замежных інвестараў не маюць магчымасці карыстацца сваімі правамі, не маюць магчымасці выходзіць з Беларусі, выводзіць прыбыткі, неяк быць уласнікамі сваіх прадпрыемстваў. Таму гэтай угоды продажы нежынскага камбіната не будзе, пакуль Лукашенко кіруе краінай. Але калі, напрыклад, ён прадасць толькі нейкую частку акцыяў, напрыклад, там 49%, каб гэта быў некантрольны пакет.
Это может быть? У Беларусі няма рынка акцыяў, Беларусі няма, ведаеце, калі вы прадаеце, гандлюеце акцыямі, так, то вы спадзяецеся на тое, што вы сможаце зарабіць за кошт таго, што яны будуць даражэць і нейка гэта будзе прадметам гандлю. Беларусі няма рынка акцыяў, ні одная беларуская акцыя не гандлюецца дзяржаўных прадпрыемстваў. Ведаем, што Нежын гэта дзяржаўнае прадпрыемства, недзе ў Нью-Йорку, у Варшаве і не гандлюецца ў Маскве. Таму ніводзін амерыканскі інвестор не будзе ўспрымаць гэта як добрую інвестыцыю. Гэтага не будзе, мы можам, ведаеце, зарабіць з вами некае пары на год, на два, і з нашымі гледачамі паглядзець, як будуць разгортвацца падзеі, я ў гэтым упэўнены. Калі заставацца ў тэме Беларусь-Калію і глядзець на гэтыя заявы, нейкія медыйныя, ведаеце, заявы аб зняцці санкцыяў, так як гэта выглядае, то колькі Беларусь можа зарабіць пасля такіх крокаў ЗША? Вы кажаце, што няма чаргі за гэтай сыравіны зараз на сусветным рынку, але тым не менш, нейкі ж эфект эканамічна мае быць. Мы прапаноўвалі нашым гледачам Белсату ў атмасферы гэтыя разлікі, і ўвогуле я лічу, што гэта можа даць дадаткова 1% да беларускай эканомікі. Гэта, магчыма, 700, 800, 900 мільёнаў долараў у самым аптымістычным, найлепшым выпадку. Гэта розніца паміж той цаной, па якой зараз мы прадаем калій у Кітаі, і той, якая ёсць на маржынальных рынках, дзе гэта дарагі прадукт. Гэта розніца, але я нагадаю нашым гледачам, што вось тут ёсць плюс 1% нашай эканомікі. Але за 2 месяцы бягучага года эканоміка упала на 1,2%. Таму ніякае зняццё санкцый з ніякай галіны не могуць увогуле спыніць падзенне зараз беларускай эканомікі. Вось такое становішча. Але чаму тады рэжым Лукашэнкі так дабіваецца зняцця гэтых санкцыяў? Ведаеце, Лукашенко непісьменны ў эканоміцы чалавек. Апошні год, апошні месяц, вось гэтая барацьба з пасярэднікамі паказвае, што ён не разумее, як працуе эканоміка ввогуле. Ён ввогуле, ведаеце, як я ў балеце, так ён у эканоміцы. І таму яму падаецца, што калі зняць санкцыі з адной галіны, дазволіць нешта яшчэ, дазволіць нешта трэцяе, то вось яму палегчае. Не палегчае, таму што праблема менавіта ў самой мадэлі беларускай эканомікі, якая спынілася значна раней, чым былі введзены санкцыі. Эканоміка Беларусі не расце ўжо з 2014 года. Рост эканомікі Беларусі сярэдні за гэтыя 12 гадоў меней за 1%. Таму ніводнае зняццё санкцый не дапаможа Лукашенка зрабіць эканоміку растучай. Вось гэтыя новыя падыходы з рэформай сістэмы самой і дзяржаўных прадпрыемстваў, так, бясконцыя крэдыты дзяржаўныя, яны таксама не працуюць. Тады ёсць у іх нейкае разуменне выхаду з такой сітуацыі? Калі паўсюль санкцыі, а Расія ўжо зачыняецца для экспарту. Ведаеце, мы казалі ў гэтай студыі в адной з нашых праграм вечаровых аб тым, што у нас ёсць нармальны прэм'ер Александр Генрыхович Турчын, які прыйшоў на сваю пасаду і прапанаваў нейкія захады, зняццё рэгулявання коштаў. Ён казаў аб тым, што нам трэба сябраваць не з Зімбабве, не Карагу, а вяртацца на тыя рынкі, дзе нас ведаюць. Рынкі Арменіі, Азербайджана, Узбекістана, вяртацца тварам да Еўропы. І ён казаў, у нас ёсць адная плынь людзей, якія разумеюць, што трэба рабіць з эканомікай. Я ўпэўнены, што калі б у яго была свабода, ён бы зрабіў шмат добрага для эканомікі. Ёсць іншая плынь чыноўнікаў, у тым ліку якіх падтрымлівае Лукашенка, якая наносіць шкоду. І пакуль іншая гэтая частка існуе, канешне, гэта будзе крок наперад, 2 крокі назад, крок в сторону, але гэта не будзе развіццё эканомікі. Але тут пытанне, ці ўвогуле развіццё эканомікі магчымае без пэўных палітычных зменаў, такіх як рэформа суда, каб суд быў незалежны і іншыя кшталту рэчы. Ведаеце, у свеце ёсць прыклады. Ёсць прыклад Сінгапура, дзе палітычная вельмі жорсткая сістэма стаяла побач з капіталізмам эканамічным, сапраўдным, дзе ніхто не чапаў прадпрыемства, ніхто не здзекаваўся з прадпрымальнікаў. Мы маем таксама цікавую сістэму ў Кітаі, дзе ёсць палітзняволеныя, дзе ёсць кіраванне судамі, але там 92% прыватных прадпрыемстваў, якія робяць больш за 2/3 сёння ВУП краіны. То бок, магчыма развіццё эканамічнае без развіцця палітычнага. Да некага ўзроўня, вядома, але мы яшчэ далёка ад гэтага ўзроўня, і таму, калі былі чыноўнікі пры Лукашэнкі, у якіх была бы воля рабіць эканоміку лепшай, то ў нас быў бы, магчыма, некаторы рост до таго самага ўзроўня, дзе пачынаюць працаваць прынцыпы незалежнасці суда, і астатнія прынцыпы.